Пі, дурнейшы станеш, кажа народная мудрасць. А з іншага боку, наліўшы чарку або келіх імянінніку, або таму, хто спазніўся на бяседу, крычаць: «Пі да дна!» Але па праўдзе гэта зусім не тое пытанне, якое мы хацелі б разгледзець сёння ў нашай граматычнай частцы. Хоць моцныя напоі, безумоўна, шкодзяць здароўю. Таму зважайма. Сёння мы пагаворым пра формы кароткіх дзеясловаў піць, ліць, біць і віць. Аказваецца, у нашай мове дзеясловы гэтай нешматколькаснай групы маюць сваю спецыфіку пры ўтварэнні загаднага ладу. І заключаецца яна ў тым, што ў другой асобе адзіночнага ліку дзеясловы складаюцца з двух гукаў, што перадаюцца на пісьме дзвюма адпаведнымі літарамі. Пі. Не пі, не еш і з хаты не лезь, кажуць у народзе. Бі. Ці бі, ці не бі, ці лай, ці не лай, а рады дай. Не бі капытом, паслухай спачатку мяне. Лі. Не лі вады, гавары, што трэба. Ві. Ірві кветачкі і ві вяночак. Ад дзеясловаў на і трэба адрозніваць кароткія дзеясловы кшталту мыць, шыць, рыць, што ў сваім складзе маюць цвёрды зычны і «ы». Гэтыя дзеясловы ў форме загаднага ладу складаюцца з трох гукаў і, адпаведна, трох літар, ды заканчваюцца на «е». Мый, шый, рый. Ну вось, здаецца, разабраліся і ўжо не пераблытаем. Але, як аказваецца, не ўсё так проста. Самае ж цікавае адбываецца з дзеясловамі ліць, піць ды біць у першай асобе множнага ліку, калі яны ўтвараюцца пры дапамозе постфікса «ма». У гэтым разе да асновы ўжо дадаецца йод і атрымліваем акурат пійма, лейма і бійма. Як у радках з верша «Бяседа» Янкі Купалы. Пійма, палійма гарэлка сцяжыны, сохнем у зелле, узойдзем у цвет. Гэй, у добры час, пійма дружней. Прывітанне, гледачы праграмы «Мова нанова». Сёння мы завіталі ва ўсходнюю Польшчу, на Падляшша, у горад Беласток. Мы хочам больш даведацца пра жыццё мясцовых беларусаў, іх звычаі і мову. І увага! Сёння мы спаткаемся з сапраўдным польскім лялькаводам. Павел, прывітанне. Раскажыце, як жывецца сапраўднаму польскаму лялькаводу? Ну, відиш, ми як ляльководи робимо, що можемо, каб жилося добре. Цудоўна. Павел, прабачце, што мы вас адрываем цяпер перад прэм'ерай спектакля, прысвечанага беларускім расстраляным паэтам. У вас няшмат часу, але мы прыехалі сюды на Падляшша, каб крышачку разабрацца ў мясцовай беларускай сітуацыі, паразмаўляць пра жыццё і адметнасці тутэйшых беларусаў, тутэйшай ідэнтычнасці і мовы таксама. Вы кіруеце фондам Тутака. Чаму важна гаварыць, распаўсюджваць беларускую культуру? Мне падаецца, што я ведаю нейкую тэрыторыю, в якую маю такі спецыяльны доступ. Фестываль Тутака. Нешта такое вельмі нацыянальнае, мне здаецца, вось беларускае. Пушка. Мне падаецца, што з майго пункту гледжання, калі ёсць штось такое, што вось на гэтых землях заўсёды жылі беларусы, гэта ёсць важнае для польскай дзяржавы разумець сваю шматкультурнасць проста. А гэта можна разумець не праз такія
штучныя творы, што а вось калісьці было, але аднак проста калі гэта дагэтуль жыве, гэта варта працягнуць, таму што проста гэта ўплывае на разумее грамадства. Напрыклад, як цяпер вось беларусы там ствараюць сваю нацыянальную ідэю, так і з аднаго боку гэта клас, а з другого боку я бачу розныя такія, як мне падаецца, памылкі, якія я бачу ў Польшчы, ў іншых краінах, што мы пачынаем спрымаць вось Польшча азначаюць тут жывуць палякі, Беларусь тут жывуць беларусы. Я гэтага зусім не разумею. Но як я, як беларус, магу ў такім выпадку жыць у Польшчы, но я не з'ехаў з Беларусі, гэта не мая дзяржава, маю дзяржаву Польшча. І каб разумець проста, што дзяржавы гэта адное, гэта дамова між грамадзянамі, а нацыі гэта другая рэч, тут трэба паказываць вось гэтую шматкультурнасць, што яна не тычыцца гэта, што мы лічым сучаснай дзяржавай. У вас цудоўная беларуская мова. Дзякуй. Хоць вы і не вучылі яе ў самой Беларусі. Так. Так? А як так атрымалася, што вы яе ведаеце? Ой, ведаеш, гэта таке крыху шырокі пытанне, тому што з аднаго боку вядома, што частка маёй сям'і дагэтуль ёсць беларускамоўна, але не на гэтай літаратурнай, толькі больш на гаворцы. Але я гаворкай не размаўляю, не карыстаюся, так склалася, што не вывучыўся, а проста самастойна. Вядома, што з дзяцінства наслухаўся і з большага разумеў, але проста самастойна, дзякуючы таму, што беларусы ствараюць класны контент і на тиктоку, і на інстаграме, і на розных іншых сошал-медіях. Я сабе паставіў такую задачу, што мне трэба навучыцца. Вось навучыўся. Ох, цудоўна, хай бы усе беларусы гэтак самі вывучалі беларускую мову і на такім узроўні размаўлялі, як і вы. А вы паходзіце са змяшанай сям'і, так? Так. У вас тата беларус, а мама полька, так? Так, але адно і другое з Падляшша. У вас дзве мовы былі ў сям'і? Так, вядома, што гэта галоўная мова, гэта была польская, таму што вось у гэтыя часы, калі я быў дзецкам, было такі разуменне, што дзіцёнку будзе лягчэй вучыцца адной мовы. Цяпер мы разумеем, што гэта ўсё памылка і гэта не так. І, напэўна, мне было б лягчэй проста вучыцца з самага пачатку з дзяцінства, але дзядуля, бабуля размаўлялі, па-беларуску, чи між сабою, чи з бацькам маім, чи вось там з самою сям'ю, дагэтуль моя сям'я, гэта з бацькага боку размаўляе між сабой па-беларуску. Гэта в ogóle выглядае смешна. То мы пры вось такім столе, не веду, на каляды, напрыклад, то ёсць польскі, хтосьці задае пытанне па-польску, дастае адказ па-беларуску, працягвае размову па-беларуску, дзесьці вяртаецца па-польску. Мне падаецца, што гэта вельмі падобна да гэтага, што цяпер адбываецца з беларусамі з Беларусі, што ёсць такія, што размаўляюць па-расейску, ёсць такія, што размаўляюць по-беларуску, а ёсць такія, якія мешаюць гэтай мовы і карыстаюцца дзвюма мовамі. Мне самому, напрыклад, вельмі цікава навучыцца трасянкі. Так, чаму? Гэта такая клёвая мова, Можа, праз тое, што беларусы зрабілі таксама са трасянкі пэўны брэнд нейкі. Так. Такі своеасаблівы. Калі б мы гаварылі пра ідэнтычнасць тут людзей з Падляшша, то якая яна? Гэта вельмі складаная нейкая мазаіка, як я ўяўляю. Ці гэта ўсё ж вельмі нейкая вызначаная такая рэчаіснасць? Не, мне падаецца, што гэта мазаіка. Кожны спрымае сябе крыху па-іншаму, гэта складаецца на розныя нюансы. Мне падаецца, што з большага, я не ведаю, гістарычна ведаю, чаму склалася так, што большасць проста перадусім лічыць сябе паводле канфесій. Гэта яшчэ засталося, напэўна, 19 стагоддзя. Так. І з гэтай канфесіі вже частка разумее, што яны ў гэтай канфесіі па гэтых прычынах, што яны хутчэй за ўсё не польская нацыя. Хаця цяпер нармалова праходзіць гэтая асіміляцыя, што кожны, які там вось, так як я ўзрастаў у польскай культуры, польскай мове. І вядома, што ў гэтых там 70-х гадах гісторыя пайшла так хутка наперад, то ўжо ёсць шмат такіх людзей, які нават не глядзячы на канфесію, лічаць сябе проста палякамі. І гэта нібыта нармаловая рэч, хаця шкада. Шкада, што проста губляем вось гэты фактар. Таму я кожнаму беларусу з Беларусю кажу, прыйшлося табе з'ехаць, валі на Падляшша, проста тут прынамсі пачуеш як на радзіме, а адначасова падтрымаеш вось гэта і працягнеш вось гэта існаванне беларускай культуры, мовы на гэтых землях. Вы таксама падчас перапісу агітавалі людзей, папулярызавалі такую думку, каб яны запісваліся беларусамі. Так.
Гэта вы звярталіся да тых, хто сумняваўся ці хто меў нейкую нявызначаную ідэнтычнасць. Чаму была прысвечаная гэтая акцыя і да каго яна была адрасаваная? Я chciał tam patłumaczyć swój punkt gladzenia i baczenia sprawy i tak samo chciał dodać może krychu śmiałości гэтым, які губляюцца od гэтым rozumieniu identyczności. Ludziom wielmi często podaється, że woś trzeba identyczność wyznaczać wielmi żorskimi mierzami, tak? Tak. Że prosto kali ja u Polszczy, ja Polaki i tak dalej i już jasno zrozumiała. I moja mowa polska, ja wielmi szmat тут ludzi soromica гэтego, że nie rozmawiałeś po białorusku i po гэтych przyczynach. Так? Tak. Якія маюць беларускае паходжанне, але не ведаюць мовы. Так, ludzie odczuwają себе białorusami, albo rozumieją, że coś jest тут na sprawie, ale przez to, że nie nauczyli się tej mowy, po prostych przyczynach. Jakby odczуженымі крышачку, tak? Tak. I prosto im ciężko dołączyć do tej płyni białoruskiej, потому что ja jakby wielmi to dobrze rozumieję, nawet powodle swojego przykładu, że ubica u эту informacyjną prostoru, gdzie nie zabywajmy, że my tu mamy łaciński alfabet. Jeszcze wiedziesz, Tak, masz trzeba wywuczyć kirylicę. Jeszcze kirylicę trzeba wyuczyć. Гэта трэба высілкі, пэўныя намаганні так. ўкласці, каб навучыцца спазнаць усё тое, што якby ведаюць беларусы там. I wielmi często prosto my mamy białoruską kulturę u dostępie tylko gete, jakie mają na miejsce. A gete wielmi często takie już jeszcze paśla sowieckie, jakaś zwyczka jakich dziwnych darzynek i złotych kokoszników, tak? No i wiesz, одни tak кажуть, класна czarka, pasażok trzeba zaśpiewać na ciagu wesiela. Odpowiadaje, prawda? Tak, a drugi кажуть, blacha, to Ja zupełnie chciał nie moja. niczego innego, большego. No a jeszcze wiesz, kiedy ty masz na spinie, to 30 lat u Białorusi żywie dziwne satrapa, no to ty w ogóle czasem nie chcesz asocjować się z tym. Ваша фундацыя, ваш фонд мае такое вельмі файнае найменне, вельмі роднае, вельмі блізкае, вельмі цёплае слово тутака. Адкуль жа ўзялася гэтая назва? Oj, ta nazwa wzięła się gdzieś, nie wiem, tam больше 10 lat temu. Tak, 2010 podaje gод, Paśla Basowiszcze, wielmi zasiebrował na tej czas starszyniaj basu, jaki organizował festiwal i my, że wtedy zaczęli думать, jak stworzyć taką organizację, jaka będzie patronować Białoruszczyną włoś tut. I ona odkądś jakiegoś tam siabra prosto przyniosła te słowa. A ty wiedziałeś, że tu u nas jest takie klasne słowo tutaka. Tutaka. Tak. A ja кажу, blamba, jaka klasna nazwa, dawaj. No i prosto jak u 20 wyraszył zaklaści fond, podzwonił jej i сказал, mają twój dozwol, kab skorzystаться. Korzystaj się. No i tak. Гэта вельмі файнае слово, якое вельмі часта ўжываюць на вёсках у аднасенні да слова як бы тут. Так. Там з'яўляецца вось гэта частичка К. Tutaka, tamaka, недалёка. Добра, што гэтае слово вось і існуе і жыве ў назве вашага фонду. Ну, для нас гэта было важна, каб падкрэсліць тое, што мы вось адсюль і хочам займацца, вядома, што нашай мэты і агульнабеларуская культура, але хочам займацца таксама гэтую падласку адметнасці. Слова тутака яшчэ адносіцца да такога паняцця як тутэйшасць. Звязаная яна вось як бы сэнсава так і з гэтым словам, паняццем. Як тутэйшасць разумеецца тут на Падляшшы, таму што праз п'есу Янкі Купалы тутэйшыя мы ведаем, што ён сам як прадстаўнік беларускага народа і пісьменнік, ён усё ж негатыўна акрэсліваў вось гэтую такую пэўную нявызначанасць, што мы ніяк не можам назваць сябе беларусамі. А як вы ставіцеся да гэтага панятку? No, ja nie, jak krychu woś гэтым szlachem idę, to nie do końca nie podoba się to oznaczenie, że ja prosto tutejszy człowiek i ja... To bok wy zgadzacie się z Kupalem, tak? Tak. Chociaż podaje się, że 10 lat przed piesa ja napisał wiersz, gdzie to słowo tutejszy jest na pozytywie, ale mogę pomylać się. У Францішка Богушевича слова тутэйшасці, разуменне тутэйшасці зусім іншае, да прыкладу. Бо для яго тутэйшасць гэта знітаванасць і звязана са сваёй зямлёю. І ў гэтым ёсць. Мне падабаецца вельмі тое, што, напрыклад, мае Дарафей Фёнік тут у нас музей малой башкоўшчыны.
І гэта така лепш падабаецца слова бацькоўшчына у такім разуменні, што ёсць айчына, ёсць бацькоўшчына. І вось гэты мой такі невялічкі кусок маёй вось зямлі, якой я сур'ёзна адчуваю, што не ведаю, зямля пłynie вось мой проста дзесьці ува мне. А tutejsze, калі ведаеш, калі гэта ёсць такім заслонай, каб штосьці схаваць сваю нацыянальную ідэнтычнасць, ну гэта крыўднае слова проста. Не варта ім карыстацца. А калі хочаш пазначыць, што ты сур'ёзна вось прывязаны, ведаеш, я маю штось такое. Выязджаеш з Біłastoka напрамак Боброўнікі, по дорозе ёсць між іншымі вёска Кароловы мост. І вось там ёсць такая царкоўка. Ну і это едзеш дарогай, в'язджаеш на ўзгорак такі, і ў долінцы зараз гэтая вёска, а ў гэтай вёсцы вось моя царква, так скажу, так? Ваша? Ну, у сэнсе проста, што мой бацька, я адчуваю сябе адтуль. І як вось я на гэтым узгорку, то вось тут ёсць межа маёй бацькоўшчыны. І ад гэтага моманту, ну, нібыта гэтыя бярозы аднолькавыя як паўсюль, але для мяне ўжо выглядаюць па-іншаму. Раднейшыя там. Гэта ўжо мае бярозы проста, так? І штось такое ёсць у гэтай бацькоўшчыне. І так я спрымаю гэту маю патрэбу, ну не ведаю, часам можа скарыстацца словам тутэйшы. Мы яшчэ павінны патлумачыць нашым гледачам, чаму вы сталі лялькаводам. Ну, я проста па прафесіі лялькавод. Вы вучыліся? Так, я вучыўся і заўсёды там смеюся, што падаецца, што я адзіны польскі лялькавод, які мае на гэту дыплому. У нас вельмі баяцца у Беларусі, беларуская прапаганда ўвесь час падкрэслівае, што польскія лялькаводы псуюць усе справы ў Беларусі. Ведаеш, ну я хачу запсуць толькі адную. Зразумела. Хай яна сапсуецца. Дзякуй вам вялікі, Павел, і я зычу вам поспеху і плёну ў вашых ва ўсіх справах, і хай беларуская культура таксама будзе тут заўважная на Падляшшы. Яна тут абавязкова павінна быць. Дзякуючы такім людзям, як і вы. Ну, дзякуй. Магу, што магу. Дзякуй і выбачай, але ўжо сур'ёзна. Так, дзякуй вам вялікі. Мікрафончык яшчэ, Павел. Я толькі Давай заграў пад патрымай. камеру вам, што заходжу, спакойна.